Євангеліє паводле Яна. Езус сказаў юдэям: «Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе спажываць гэты хлеб, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Юдэі спрачаліся між сабою, кажучы: «Як ён можа даць нам есці сваё цела?» Езус жа сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі не будзеце спажываць цела Сына Чалавечага і піць крыві ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень, бо цела маё праўдзівы спажытак, а кроў мая праўдзівы напой. Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, трывае ува мне, а я ў ім. Як паслаў мяне Айцец, які жыве, а я жыву праз Айца, так і той, хто спажывае мяне, будзе жыць праз мяне. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашыя і памерлі. Хто спажывае гэты хлеб, будзе жыць навекі».